Христос народился! Славим Его! Христос народился? Славим Його! Дорогі брати і сестри, шановні радіослухачі, віншую вас з Божим народженням. Нехай Ісус Христос маленький, якого народження ми святкуємо, народиться в кожному серці вашому. Метой того свята, метой урочистості это есть, каб Ён завсёды сподорожничал, и каб Ён рос так само в ваших серцах, на ваших душах, каб сподорожничал вам в вашем житті. А Маті Божия, Маті Найсвятейша Панна Марія, яка його народила, каб і вас тримала у своїй опеці, добрих, радостних, веселих святов Божого народження. Хвала Христу! Христос народился, славим Яго. Паважаныя слухачы Радыё Марыя Беларусь, віншую вас са святам Раства Христова. Жадаю вам радасці і аптымізму, якія паходзяць ад нованароджанага дзіцяткі Езуса. Няхай кожны з вас будзе смелым і адважным. Не бойцеся праблем і клопатаў, якія можна вырашыць з Божай дапамогай. Жадаю кожнаму з вас радасці, здароўя і міру ў вашыя сем'і. Христос нарадзіўся. Славім Яго! Супакою добра. Супакою добра. А вось так вось. Адне віншаванне добра, а двое віншаванняў яшчэ лепш. Мы з сястрой Даніэляй вельмі сардэчна віншуем усіх слухачоў Радыё Марыя. З чым віншуем? З Божым нараджэннем. З Божым нараджэннем віншуем і жадаем вам, каб так, як сёстры назарытанкі святкавалі, яны святкуюць 150 год і святкуюць гучна, каб гучна вы так святкавалі, каб так, як францішкане рабілі гэта арыгінальна і крэатыўна, як святы Францішак зрабіў шопку грэча. І перш за ўсё жадаем таго, што яднае розныя ордэны, што яднае розных людзей, нас такіх розных, гэта не пра акуляры зараз. Жадаем вам, перш за ўсё, любові Божай, і таго, каб вы ўзаемна маглі адкрываць Бога у саміх сябе, у іншых людзях, которые вакол вас. Шчыра вас віншуем. Шановныя слухачы Радыё Марыя, калі святло Раства узыходзіць над светам, давайте спынімся на хвілінку, каб адчуць боскую пяшчоту, што з'явілася нам у сціплых бэтлеемскіх яслях. Христос нарадзіўся, няхай узрадуюцца зямля і нябёсы. Абвяшчаў папа Леў Вялікі, і вокліч гэты паўтараецца скрозь стагоддзі, бо гэтая святая ноч – гэта світанак збаўлення, калі зыходзяцца разам час і вечнасць. Папа Францішак заклікае нас дазволіць пяшчотнай ласцы Божай сагрэць нашыя сэрцы. У той час, як бясстрашны заклік святога Яна Паўла II гучыць «Не бойцеся, адчыніце насціж дзверы Христу». Бо там, дзе ён уваходзіць, перамагае любоў і рассейваецца страх. Як навучыў папа Бенедыкт XVI, той, хто мае надзею, жыве па-іншаму. Бо сапраўдная надзея вынікае з вечнага абяцання, якое стала целам у Христе. Даражэнькія сябры, няхай гэтая святая ноч натхніць вас сузіраць і праслаўляць суд Бога, які стаў маленькім, каб мы маглі стаць бліжэй да Яго. Хай Яго святло прагоніць усю цемру, Яго свет загоіць усе раны, а Яго любоў запануе ў вашых сэрцах. Нясіце гэтую надзею ў свае дамы і па ўсім свеце, бо нарадзіўся Збаўца, і ў ім радасць становіцца вечнай. Я жадаю усім вам самага добраславёнага і прамяністага Божага нараджэння. Хвала Христу! Са святам Божага нараджэння вас, сябры! Як вандроўнік хочу пажадаць вам новых нейкіх уражанняў, новага нейкага атрымання цяпла і святла ад того, што вы бачыце. Бачыце, як мы вандруем, мы разумеем, што
што вакол нас ёсць такая прыгажосць, а мы сябе недзе хаваем ці нікуды не пускаем. Вандруйце, калі ласачка, і находзьце сваё ў гэтым усім. Жадаю вам здароўя, моцы, натхнення і упартасці дасягнення сваёй цэлі, мэты, вось, добрых дарог, добрых шляхоў, добрых мясцінак і адкрывайце, памімо таго, што я вам распавядаю нешта, адкрывайце самі. Таму з новымі вас адкрыццямі, з новымі нейкімі цікавымі мясцінамі, з новымі ўражаннямі, здароўя вам і шчасця. Усяго вам найлепшага. Паважаныя слухачы Радыё Марыя і ўсе прадстаўнікі і працоўнікі Радыё Марыя, каталіцкага голасу ў тваім доме. Хочацца павіншаваць з Божым нараджэннем. Сапраўды пажадаць, каб гэты час, калі Сын Божы стаўся чалавекам, адным з нас, падобны да нас ва ўсім апрача граху, каб адбылася гэтая сустрэча. Каб сапраўды час адвенту, такім з вами перажывалі, час чакання на Езуса Хрыста перайшоў у час сустрэчы з ім. У час сапраўды, калі мы ўбачым і сустрэнецца наша сэрца, загарэцца вялікай радасцю. Такіх святаў Божага нараджэння я вам жадаю. З вами быў отец Ілья Саўченка, мар'янін. Христос нарадзіўся, славім Яго. Бог нарадзіўся, свету аб'явіўся. Найвышэйшы стаўся найменшым, усемагутны стаўся слабым, нябачны стаўся бачным, святы стаўся блізкім да грэшнікаў. Слова сталася целам і пасялілася між намі. Бог стаўся чалавекам, каб раздзяліць з намі жыццё, жыццё поўнае радасці і смутку, змаганняў і перажыванняў. Бог з намі. Дарагія радыёслухачы і відэагледачы, няхай праўда аб Божай прысутнасці ніколі нас не пакідае, але дае сілы на кожны дзень. Няхай Бог, які нарадзіўся для кожнага з нас, напоўніць вашыя сэрцы моцнай верай, непахіснай надзеяй і гарачай любоўю. Божага благаслаўлення і апецы Найсвяцейшай Панны Марыі на кожны дзень Новага года. Супакою і радасць. Віншую слухачоў і гледачоў Радыё Марыя з святам Божага нараджэння, з Новым годам. Жадаю моцнага здароўя і каб у нас, як у хрысціянаў, было больш Божай радасці, каб мы маглі быць апосталамі усмешкі, так як і героі маёй перадачы. Дорогие браты и сестры, тыя, хто слухае, разважае Слово Божие на хвалях Радыё Марыя, тыя, якія удзельнічаючы у Еўхарыстыі, слухаючы святую імшу і духоўна прымаючы святую камунію, тыя, хто слухае розныя разважанні, тыя, хто сапраўды цікавіцца жыццём касцёлу Беларусі праз хвалі Радыё Марыя. Віншую вас са святам нараджэння Пана. Няхай для кожнага з нас гэтае свята будзе знакам надзеі, што Езус ёсць Эммануэлем, што Ён Бог з намі, і што чарговы раз, дзякуючы Радыё Марыя, слухаючы Слово Божие, мы можам яшчэ больш быць перакананыя, упэўненыя аб бескарыслівай, безінтарэсоўнай, шчырай, глыбокай, сапраўднай любові Бога да чалавека, які быў Словам, стаўся чалавекам, прыйшоў для нас, каб мы мелі гэтую радасць. Радасць таго, што Ён з намі, Ён прыходзіць нас збаўляць, прыходзіць даваць нам самога сябе, даваць нам сваё цела і кроў, каб мы мелі моц ісці і несці гэтую навіну, добрую навіну для тых, хто яе, можа, ніколі не чуў. Няхай Христос нованароджаны дае нам моц
але дае нам таксама магчымасць дасвячаць яго кожнага дня. Няхай гэтая радасць ніколі не знікне з нашых вуснаў. Няхай яна будзе бачна ў нашых вачах, у нашых дзеяннях, у нашых словах, у нашых думках. Няхай Христос усім вам добраслаўляе. З Богом. Паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя, віншую вас з Раством. Няхай вазы заўжды будуць напоўнены кветкамі, а вашыя сэрцы верай, надзеяй ды любоўю. Христос нарадзіўся. Славім яго! Шановні слухачі Радіо Марія, так само глядачі YouTube-канала, вельми сердечно віншуємо вас з надходящими святами Божого народження і так само нового 2025 року. Жадаємо вам від Евхаристичного руху молоді, щоб Ісус Христос народжався у ваших серцях. Не тільки раз у год, коли будемо святкувати Боже народження, але під час кожної Евхаристії. Нехай гэтае свята будзе для вас штодзённасцю, будзе урачыстасцю і вельмі вялікай радасцю. Гэтага вам усяго сэрца жадаем. Валадар над намі Христе, цябе і заўсёды! Шановныя слухачы Радыё Марыя, ад імя нашай праграмы па старонках краязнаўчай газеты з радасцю віншую вас з Раством і Новым годам. Жадаю, каб у наступным годзе у вас было больш часу для таго, каб падарожнічаць па нашым краі, пазнаваць яго і даведацца пра розныя новыя цікавосткі, цікавыя мясціны і людзей. А ад усяго сэрца жадаю вам шчасця, дабра, справядлівасці, хай у кожным вашым доме будзе цёпла і утульна, натхнення і плёна ва ўсіх вашых справах. Напярэдадні Божага нараджэння я апынулася каля абраза Маці Божай Вастрабрамскай, ну той, якая без дзіцятка. І мне на хвіліначку падумалася, а якая магла бы быць наша размова? Ну, што б яна мне сказала. І мне падалося, што яна папрасіла б мяне памаўчаць і перастаць і дзякаваць, і прасіць, і скардзіцца. Сказала бы, ну што ты думаеш, я штосьці не ведаю? І пра ўдзячнасць, і пра боль. Ты ж сама ведаеш, пра што мы прайшлі. Свет тады быў жорсткім, а людзі, яны тады былі розныя. І адзінае, што нас ратавала, гэта была наша вера ў Бога. А таксама Езус. Ён быў такі маленькі і мілы. І ў ім было столькі надзеі для нас і для ўсяго свету. І гэта рабіла нашыя сэрцы мягкімі, а нас саміх такімі моцнымі. Так і вытрымалі. І вы вытрымаеце. Канешне, яе словы былі б зусім іншымі. Але мне вельмі спадабалася гэтае пачуццё маленькага і мілага Езуса ў маім сэрцы пасярэдзіне цёмнай ночы. Чаго я вам жадаю. Са святам Божага нараджэння, наши даражэнькія радыёслухачы. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся. І калі ўвайшлі ў дом, убачылі дзіця з Марыяй, маці яго, і пакланіліся яму. Шановныя слухачы Радыё Марыя, пакланенне мудрацоў Езусу Христу крые ў сабе вельмі важны момант. Так як нельга аддзяліць дзіця ад апекі ягонай маці, так і вера ў Езуса Христа неад'емна звязана з культам Найсвяцейшай Дзевы Марыі, якую Бог выбраў на маці свайго адзінароднага сына. І таму разам з ёю мы радуемся нараджэнню збаўцы, так як яна, прагнем прыняць яго ў сваё жыццё і шукаць ягонай волі, услухоўваючыся ў ягонае слова. Гэтай падзеі радуюцца нябёсы і зямля. І таму разам з хорамі анёлаў мы прагнем праслаўляць Бога за тое, што ў вышыні нябёсаў адкрыў людзям добрай волі. А з пастушкамі хочам здзіўляцца і радавацца таму, што неба сышло на зямлю і пажадала застацца з намі. Няхай святло бэтлеемскай зоркі а чарговы раз асвеціць нашыя сэрцы і, так як тром мудрецам, пакажа шлях, на якім і сёння мы можам знайсці спрадвечную праўду, усемагутную моц і бязмежную любоў. Няхай утульнасць бэтлеемскіх ясляў напоўніць вашыя дамы і сэрцы святлом і супакоем. Няхай свята Божага нараджэння прынясе вам радасць і Божае благаслаўленне. А надыходзячы новы 2025 год няхай будзе шчаслівы. Са святам! Христос нарадзіўся! Славім Яго!